Я ізноўку радая вітаць вас. Ранак, а значыцца, час выпраўляцца па новыя ўражанні ў самыя аддаленыя куткі нашай краіны. Сёння кірунак поўнач. Так што рушым наперад у мінулае Расонскага раёна. Посею я лен, лен, конопельки, ой, посею я лен, лен, конопельки. Вось мы і на месцы, вёска Янкавічы Расонскага раёна. Што нас тут чакае з фальклорных і гістарычных здабыткаў, і будзем высвятляць разам бліжэйшым часам. Ой, налетели пташки, канарейки. Пусти меня, мати, погулять. Ой, пусти меня, мати, погулять. Даша канарея погонять. Ой, Даша канарея погонять. А тебе пустивши не дождать. Ой, а тебе пустивши не дождать. Не дожидай малка у неделю. Ой, а дожидай малка понеделок. Не дожидай малка у ночку. Ой, а дожидай мамка у платочку. Не дожидай мамка белым сыром. Ой, а дожидай мамка с малым сыном. Посею я лен, лен, конопельки. Наляцелі пташкі, канарэйкі, пусці мяне, маці, пагуляці. Существует расхожее выражение о том, что лучшая музыка — это тишина, а музыканты лишь делают обрамление этому совершенству. Как это делает дизайнер и артист, сегодня не только послушаем, но и увидим. Наташа, очень рад тебя видеть в нашей студии. Ты своей красотой прямо вот нашу студию. Украсила. Супер, спасибо огромное. Всегда приятно работать с профессионалами. Тебе досталась песня достаточно такая гибкая, которую можно менять в любую сторону. Есть ли у тебя какие-то пожелания? Пожелания только о том, чтобы была хорошая атмосфера, чтобы мы ее очень круто записали. Это мы сделаем в любом случае. Як бачыце, мы ўжо ў мінскай студыі. Гэта азначае, што прыспеў час сабрацца, каб не толькі ўзгадаць акалічнасці вандроўкі на Расоншчыну, але і надаць зусім іншае гучанне адной з пачутых у Янкавічах песні. Сёння за гэтую пачэсную місію бяруцца кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Наталля Кудрына. Наталля Кудрына — спявачка, педагог па вакале, дызайнер брэнда адзення. Скончыла Інстытут сучасных ведаў імя Шырокава. З'яўлялася салісткай Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга, дуэта Ді Бронкс і Наталі. Пазней занялася сольнай кар'ерай, стварыўшы праект пад псеўданімам Венера. Апошнім часам выходзіць на сцэну пад сваім сапраўдным імем Наталля Кудрына. Аромат жита жовті, в аромате жита жаті, порося перескладати. Няма сярпа залатога, няма сярпа залатога, няма жанца маладога. Быў бы сярпок залаценькі, быў бы сярпок залаценькі, прынёс жанец маладзенькі. Вы памятаеце, мы ў Янкавічах пад Расонамі. Больш за 200 гадоў таму на гэтых землях рос лес ды хмызняк. Панскі эканом Янка атрымаў тутэйшыя землі за добрую службу. Нічым адметным Янка не вылучаўся, хіба што фізічнай сілай. За 3 гады выкарчаваў ён лес, асушыў балота і пабудаваў сабе дом. Неўзабаве ажаніўся з гэткай жа працавітай дзяўчынай, і нарадзіліся ў іх два сыны волаты. За іх незвычайную сілу і працавітасць прыжылася назва вёскі Янкавічы. Красного солнца, красно, солнце не погодится. Рано всходит, рано сходит, поздно катится. А я вяртаю вас з поўначы краіны ў яе цэнтр. Дарэчы, каб вы ведалі, жаць у нашых продкаў пачыналі ад Ільі. Хлеб шанавалі ва ўсе часы. У народзе так і казалі: будзе жыта, будзе і жытка, то бок жыццё. У нашай студыі гуказапісу яно таксама віруе. Тут нястомна працуюць на творчай ніве кампазітар Сяргей Сухамлін і спявачка Наталля Кудрына. По стилистике мне бы хотелось, чтобы она была а-ля 90-х. Сейчас очень это актуальная волна, и поэтому мне бы было приятно, чтобы песня была, несмотря на то, что она взята из давних-давних лет, но чтобы она отражалась и в наше время, и была интересна не только тому поколению, но и молодому. Хорошо, я возьму за основу тогда 90-е годы. Уж коль скоро ты хочешь, чтобы песня была современная и модная, то мне придется применить вот нынешние технологии музыкальные для того, чтобы, ну, она немножко оживилась. Современными битами, да, вот этими глубокими басами, да, они приятные. И еще есть такие лейтмотивчики, да, ты их обязательно оставь в песне. С бабушкиными голосами, да, они очень украшают. По синему морю челночок плыве, по синему морю челночок плыве. А в тым челночку милый мой плыве, а в тым челночку милый мой плыве. Напускал он речок за моих горьких слез, напускал он речок за моих горьких слез, налил он веровок за моих русых кос, налил он веровок за моих русых кос. Неправда, жонка, неправда твоя, неправда, жонка, неправда твоя. Навив я веровок с тонкой лозы, навил я веровок с тонкой лозы. Начесал я тресок с белой березы, начесал я тресок с белой березы. Мы па-ранейшаму ў Янкавічах Расонскага раёна. Ганарацца тутэйшыя жыхары сваімі славутымі землякамі, родам Павалішыных, у прыватнасці адміралам Іларыёнам Павалішыным, які і быў тут пахаваны. Нарадзіўся віцэ-адмірал 13 кастрычніка 1739 года ў сяле Маркіна Разанскай губерні. 14 верасня 1797 узнагароджаны ордэнам святой Ганны і звольнены са службы з мундзірам і поўным жалаваннем. З'ехаў з сям'ёй у свой маёнтак Павалішына ў вёсцы Янкавічы. Тут выхаваў чацвёра дзяцей. А у полі дуб-дуб, а по дубам ёлка. Там дзяўчына жыта жала, сама чарнагрудка. Там дзяўчына жыта жала, сама чарнагрудка. Ехаў казаченька, помагай Бог долі. Дзеўка стала, казала, серденьком называла. Дзеўка стала, казала, серденьком назвала. Там за гаем гаем не вервоку мусить. Ой, там мать своего сына вечера крутит. Ой, там мать своего сына вечера крутит. Ой, вечерай мати, калі наварила. А я сяду и поеду, где девчина мила. А я еду, еду, на горце пристану. Ой, там маю дівчиноньку, хлопці обдимаю. Ой, там маю дівчиноньку, хлопці обдимають. Обдымайте, хлопцы, одна не целуйте. Тільки маю дівчиноньки, лічика не суйте. Тільки маю дівчиноньки, лічика не суйте. А у полі дуб-дуб, а по дубам елка. Там дівчина жита жала, сама чорнорука. Там дівчина жита жала, сама чорнорука. Там дівчина жита жала, сама чорнорука. І зноўку спыняем рух у часе і прасторы, вяртаемся ў сталічную студыю. Як можна зразумець, і зажыначныя, і дажыначныя абрады маюць магічнае значэнне. Па-першае, скіраваныя яны на тое, каб аддзячыць духаў нівы за добры ўраджай і, па-другое, зрабіць захады на будучы год. Цяперака ж давайте завітаем да Сяргея Сухамліна і Наталлі Кудрыной, якія чаруюць над новым абліччам даўнішняй песні. Не дожидай, мамка, у платочку, не дожидай, мамка, у веночку. А дожидай, мамка, с белым сыром, а дожидай, мамка. Вот, Ваня, здесь останови, мы сейчас обсудим. Наташ, мы с тобой спели первый куплет. Я знаю, что у тебя есть какие-то предложения Да, Сереж, по да, я припеву, хотела бы второй куплет немножко поменять мелодию. У меня есть такое интересное музыкальное решение. Послушай, если подойдет, его оставим, хорошо? Хорошо, это в какой части припева? Это во второй части куплета. Припева. Да, припева, да. Да, хорошо. Давай тогда твой вариант послушаем. Если он ляжет, значит, это будет здорово. Раз, два, три и... А на горе мельница, мельница, а на горе мельница, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. А у мельника веточки, веточки, а у мельника веточки, веточки. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Одна вышла зайвана, зайвана, одна вышла зайвана, зайвана. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Друга вышла за щеку Степана, друга вышла за щеку Степана. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. За Иваном гарує, гарує, за Иваном гарує, гарує. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. За Степаном гуляє, гуляє, за Степаном гуляє, гуляє. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. А на горе мельница, мельница, а на горе мельница, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. Ой, верцем, перцем, лукцем, лукцем, мельница. А мы ў вёсцы Янкавічы Расонскага раёна. Некалі тут была царква, дзе знаходзіўся фамільны склеп роду Павалішыных. У 2004 годзе археолагі пачалі тут раскопкі. За свае заслугі адмірал Павалішын атрымаў шпагу з дыямантамі і 600 душ сялян у Полацкай губерні. У Янкавічах ён пабудаваў школу, царкву і бальніцу, дзе вяскоўцаў лячыў доктар з дыпломам. На падмурку бальніцы пасля месцілася школа, якая ў 1980 годзе атрымала імя Іларыёна Афанасьевіча Павалішына. Паводле даследаванняў, Павалішын сышоў з жыцця ў красавіку 1799 года. 10 красавіка яго пахавалі ў склепе царквы, ім жа пабудаванай. Иван молодою, не стой над водою. Аддажы дай, мамка, с белым сыром, аддажы дай, мамка, с малым сыном. Сереж, давай я распою вот эту часть, вот эту фразу «Не дожи дай, мамка». Очень нежно на субтоне, хорошо? Давай, давай так и сделаем. Хорошо, давай пробовать. Не дожи дай, мамка. Наташ, ну все, я не знаю больше, что здесь делать. Ты очень мило исполнила, все очень оригинально. Эта песня будет украшением, я надеюсь. И обязательно должна понравиться нашим зрителям. Спасибо тебе большое. Тебе спасибо, спасибо всем. За гэтыя амаль паўгадзіны мы з вамі здолелі наведаць Янкавічы, што на самай поўначы краіны. А народная песня канчаткова пераадолела адлегласць паміж мінулым і сапраўднасцю. Цяпер яна загучыць на новы лад, дзякуючы Наталлі Кудрыной. Слухаем «Пасею я лён» і сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у Іванічы Чэрвеньскага раёна. Пацікаемся, што за рытуал такі першы сноп на шчасце маладым. Да таго ж, нагадаю, усе цікаўныя могуць адшукаць абрады і песні ў нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Хутка ўбачымся. Посею я лен, лен, конопельки, налетели пташки, канарейки, пусти мяне, мати, погуляти, пташек канареек, погоняти, пташек канареек, погоняти. Не дожи дай, мамка, у платочку, не дожи дай, мамка, у веночку, дожи дай, мамка, с белым сыром, а дожи дай, мамка, с малым сыном. А тебе пустивши, не дождати, не дожи.